Эффективное развитие экономики в области залежить от паспяховай реализации новых инвестпроектаў у АПК, лагістыцы і перапрацоўцы мясцовых прыродных рэсурсаў. Аб гэтым заявіў старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў падчас адкрыцця 7-га міжнароднага эканамічнага форуму «Інавацыі, інвестыцыі, перспектывы». Галоўная эканамічная падзея года сабрала больш за 40 дэлегацый з 14 краін, ад Китая да Егіпта. Эканамічны форум упершыню праходзіць на пляцоўцы летняга амфітэатра. Тут размясцілі выставачныя экспазіцыі. Адны гатовыя прапанаваць сваю прадукцыю, іншыя ёй зацікавіцца. Нашы корэспандэнты працягнуць. Вось уже 7 май запар Віцебск становіцца пляцоўкай для дзелавых размоў. Айчынныя і замежныя бізнесмены, вядучыя эксперты прыязджаюць у горад над Звіной, каб азнаёміцца з эканамічным патэнцыялам нашага рэгіёну. Форум дае магчымасць знайсці новыя кропкі судакранання, а гэта шлях да стварэння сучасных прадпрыемстваў, новых працоўных месцаў, пашырэння рынкаў збыту і, галоўнае, павышэння ўзроўню жыцця прыдзвінцаў. Рэгіён робіць стаўку на мясцовую сыравіну, развіццё АПК і сферы паслуг. Для Витебщины это проекты по глубокой комплексной переработке древесины, добыче и переработке торфа для сельскохозяйственных нужд, проекты по выращиванию и переработке льна, рапса, строительству крупнотоварных мясных и молочных комплексов с замкнутым циклом производства. Сегодня такие проекты находятся в стадии переговоров с литовскими, китайскими, украинскими, латвийскими, российскими компаниями. Начата их проработка с представителями Египта, Кувейта, Индии. Возможности производственной кооперации с зарубежными инвесторами мы видим на Доломите, Витебской бройлерной фабрике, на молокоперерабатывающих предприятиях, на заводах по выпуску станков и оборудования. Міжнародны форум, хоць і малады, але ўжо мае свае традыцыі. Падчас адкрыцця таленавітыя вучоныя, таксама лепшыя прадпрыемствы Віцебшчыны атрымліваюць узнагароды. Сёлета лаўрэатамі сталі 7 тэарэтыкаў з ВНУ і столькі ж практыкаў-вытворцаў. Адны вынаходзяць, іншыя гэтыя самыя вынаходніцтвы рэалізоўваюць на дабрабыт і карысць дзяржавы. Тематика, над которой мы работаем, она нужна и важна, так как использование источников вторичных и природных – это то, что у нас есть, но мы не всегда можем взять, не всегда хотим мы это взять и использовать для того, чтобы где-то сэкономить. То есть та теплота, которую мы отдаем просто так в воздух, ее можно собрать и полезно использовать. Мы сделали один из проектов нормально, это построили свое производство по переработке белка, чтобы не завозить извне, свой МЭЗ по производству масла и мелка, это одно из компонентов. И реконструкция комбикормового завода. Ну, ряд вопросов, которые надо оптимизировать свои затраты для того, чтобы более экономически реально рассматривать эти вопросы с конкурентами. Пераможцы і лаўрэаты прэмій, гонар Віцебскай вобласці і добрая магчымасць зацікавіць сваімі інавацыямі і вытворчасцю удзельнікаў форуму. Пасля афіцыйнага адкрыцця міжнароднага эканамічнага форуму удзельнікі змаглі асабіста азнаёміцца з інвестыцыйным патэнцыялам прыдзвінскага краю на выставачнай экспазіцыі. Яна ўвасобіла ў сабе лепшых вытворцаў рэгіёну. Заключыць выгадны кантракт тут можна на кожным кроку. На пляцоўцы працавала мая калега Юлія Устінова, якая раскажа, што зацікавіла гасцей і ці ёсць першыя вынікі дзелавых сустрэч. Праграма 7-га міжнароднага эканамічнага форуму «Інавацыі, інвестыцыі, перспектывы» насычаная. Галоўная мэта форуму – прадставіць інвестарам і заказчыкам інвестыцыйны патэнцыял рэгіёна. Намер аб узаемавыгадным супрацоўніцтве замацавалі падпісаннем адразу некалькіх партнёрскіх пагадненняў. Пляцоўка эканамічнага форуму сёлета літаральна адпавядае яго дэвізу. Віцебская вобласць 2018 – месца сустрэчы інавацыйнага попыту і прапановы з мэтай развіцця прадпрымальніцкай ініцыятывы. На адзін дзень перад амфітэатрам разгарнулася маштабная выстава. Кожны раён вобласці патэнцыяльным інвестарам прадставіў поле дзейнасці і свае прапановы. Праекты, зямельныя ўчасткі для размяшчэння аб'ектаў і нават гатовыя, невыкарыстоўваемыя аб'екты нерухомасці пад праекты. Жывы інтарэс у замежных гасцей выклікалі вырабы нашых
нашых рамеснікаў. Дарэчы, рамесніцтву, малому і сярэдняму бізнесу зараз асаблівая ўвага. З боку дзяржавы створаны унікальныя умовы падтрымкі прадпрымальніцтва. Люди обратили внимание, что не только можно создать красоту, но и как-то улучшить свое материальное состояние. Поэтому несколько мастеров у нас оформили ремесленничество. Верхнядзвінцы здзіўлялі не толькі вырабамі народных майстроў, а і элітнымі гатункамі сыроў. 6 гадоў майстры-сыраробы невялікага верхнядзвінскага прадпрыемства «Верхні Луг» на сучасным італьянскім абсталяванні па найнавейшых тэхналогіях з айчыннага малака гатуюць італьянскія мацарэлу і рыкоту. На форуме шукаюць новых дзелавых партнёраў. Зароблено в Беларуси, а это значит качество. Второе – натуральность, экологичность. Основная цель нашего участия в этом форуме – это расширить наши рынки сбыта. Адкрыты да супрацоўніцтва і мясцовай карыфеі лёгкай прамысловасці. Новую калекцыю адзення прадставіла Віцебская швейная фабрика з техиндустриализации. Мы готовы рассмотреть любые предложения по сотрудничеству производству мужской, женской одежды, детского ассортимента, а также спецодежды. Прадстаўлена на форуме і IT-сфера. Маладым вучоным Віцебскага дзяржаўнага універсітэта сёння па сілах распрацаваць любое праграмнае забеспячэнне. В области моделирования, там, допустим, математического, статистического моделирования, в области моделирования каких-то процессов с использованием дифференциальных уравнений, в области распознавания образов и вообще методов искусственного интеллекта. Ад віртуальных прапаноў да канкрэтных дзелавых пагадненняў. Інтарэс адразу ў некалькіх галінах дзейнасці замацавалі подпісамі Віцебскі абласны саюз наймальнікаў і прадпрымальнікаў і буйны Маскоўскі абласны саюз прамыслоўцаў і прадпрымальнікаў. Великолепно выстроена Витебская область по инструментальной отрасли, то есть это станкоинструментальной отрасли. То, что нам не хватает на сегодняшний день, и я думаю, что мы будем заимствовать этот опыт, эту практику. Возможно, даже будем просить кадровой поддержки в части подготовки, переподготовки наших кадров на территории Витебской области. Партнёрскае пагадненне аб узаемным супрацоўніцтве заключили Витебский областный центр маркетингу и Польско-Белорусская гандлёво-промысловая палата. Мы уже не первый год знакомы, но надо оформить эти наши отношения, которые помогают создать такую правовую организационную базу для сотрудничества. Это одно. Второе – это приглашение в Польшу и Белоруссию для визовой поддержки. Для этого нужны уже организационные документы. И третье – это работа с бизнесом. Подписанное соглашение дает официальную основу для более тесного сотрудничества. Прежде всего, двух наших предприятий. И второе, самое главное, это для привлечения, наверное, для установления взаимного сотрудничества между польским и белорусским бизнесом. Эканамічны форум дае старт буйному праекту ў Сенінскім раёне. Гэта будаўніцтва вялікага малочна-таварнага комплексу і вырошчванне нетрадыцыйных для паўночнага рэгіёну Беларусі сельскагаспадарчых культур – сланечніку і соі. Мы заключили соглашение с закрытым акционерным обществом «Церерас Групп». Учредителем этого предприятия является украинская сторона. Соответственно, инвестиции будут иностранные. Создана совместная рабочая группа, которая будет изучать само производство, и, в принципе, будет определен объем инвестиций конкретно в каждое направление. Ідуць перамовы аб супрацоўніцтве з нямецкай і егіпецкай кампаніямі. Падчас кантактна-дзелавой біржы на форуме даўнія сябры Віцебска Нижний Новгород абмяркоўваюць новыя магчымасці для сумеснага бізнесу. Мы плотно работаем и по продуктовой тематике, и в силу того, что Нижний Новгород – это промышленная столица России, как ее называют, естественно, и с оборонными предприятиями, это измеритель, Витебск. Разумеется, идут работы по нафтану. У праграме 7-га міжнароднага эканамічнага форуму выстава тэхналогій і дзелавая праграма наведвання прадпрыемстваў і раёнаў Віцебскай вобласці. Дзякуючы такому эфектыўнаму ўзаемадзеянню ўлады, бізнесу і грамадства, наш рэгіён пачынае адразу некалькі перспектыўных маштабных праектаў, якія рэальна змогуць адыграць важную ролю ў эканоміцы вобласці. Юлія Устінова, Станіслаў Дудзін, Віктор Праліч, Леонід Табула. Навіны Віцебск.